Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пятніца, 13 гадзіна па Мінску. Значыць, Александр Кнырович на гэты раз нават не на сувязі, а ў нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, паважаныя гледачы. Пакуль вы збіраецеся ля экранаў, пакуль вы рыхтуеце свае пытанні, свае эмацыйныя рэплікі, не сумняюся, што такія будуць. Нагадаю вам караценька канцэпцыю гэтага нашага стрыму. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович, там 15,5 тысяч подписчиков. Ни много, ни мало. Растем, да. Крок по кроку. Ну, я так понимаю, Александр ТикТок перенес, конечно, такую... Частку, ну так, у ТикТока... Великую частку активности. 50, ближе до 51 тысячи подписчиков. Конечно, там больше проглядов, але мы ведаем якость этих проглядов у ТикТоку. И зараз уже трохи розная информация. То есть, особенно для ТикТока, особенно конечно, для Ютуба. Доводится уже свой контент пилить, ясно. Але тым не менш, у чацверу Александра на YouTube-канале выходзіць відэа ці стрым, як бы раз на раз не прыходзіцца, а ў пятніцу у студыі Еўрарадыё ўжо мы разгортваем гэтае відэа як цукерачку, абмяркоўваем, адказваем на вашыя пытанні. Ну і я так разумею, што вырашылі далёка не хадзіць. Лукашенко даў інтэрв'ю вялікай расійскаму прапагандысту, нагаварыў там з 3 кораба розных небыліц. І Александр, уласна, вось апошняе відэа прысвяціў хлусні, якая там знайшлася. Да? А яна знайшлася, так? Ну, там нічога, акрамя хлусні, не знайшлося амаль там. Ну, ведаеце, па-першае, у нас на канале мы раз прыкладна ў квартал робім стрым. Ну, звычайна, гэта былі, канешне, эканамічныя стрымы, таму што ёсць некая справаздачнасць квартальная, ёсць нейкія планы. Таксама гэтым разам мы таксама планавалі зрабіць, Галоўченко ўжо агучыў планы эканомікі на 25 год, там таксама есть што абмеркаваць, але цікавае здарэнне, што якраз на тыдні перед вось гэтым самым стрымам выйшла інтэрв'ю Лукашэнкі, і, конечно, яно перабіла ўсе планы эканамічныя на 25 год, яно значна больш цікавейшае. Ну, зразумела тым гледачам, якія сочаць за тым, што кажуць Лукашенко кожны дзень, там не будзе нічога новага, але для мяне было вельмі цікаўна, ведаеце, так раскавыраць яго такія, ведаеце, на чым базуецца яго уяўленне о свеце. Так вот по кирпичикам раскласти. И, конечно... Не о свете Тихановской, да, ну, конечно. А свет, да, агулам. Прабачце за гэты каламбур. Так, я думаю, перайшлі вы чырвоныя рысачкі, будзеце вы ворагам ці не? Штраф 30 тысяч евро, мы памятаем за такое, да? Ну, здаецца, што не, пакуль как бы толькі такое строгае, пакуль даже не выгавараць. Абыдзецца. Ну так, не, ўсё ж таки мы казалі пра тое, як ён себе уяўляе свет, гісторыю, і тое, калі казаць сур'ёзна, канешне, на чым базуецца яго гэтае уяўленне. І гэта цікава з пункту гледжання, канешне, медычны, але ж я не доктор Шігельскі, я не магу раскласці гэта на вось такія псіхалагічныя нейкія паказнікі. Але ўсё ж такі цікава было пакаваряць гэтым. І ведаеце, як той прымаўкі: дурак дураком, а мыла не ест. Ведаеце, то есть, як толькі даходзіць да справа да чагосьці сапраўды небяспечнага, так зразу з'яўляецца некая рацыянальнасць. І гэтая рацыянальнасць была как бы, у некалькіх там момантах. Напрыклад, адзін, калі ён распавядаў пра магчымасць і немагчымасць ужывання ядернай зброі, то ён нам проста сказал: мы не можам гэтага зрабіць. Таму што калі мы гэта зробім, так, у Кіеве бы вельмі жадалі, но гэта такое асобнае пытанне, хто ж Кіеве жадаюць, каб Кіев стаў новым Хірасіма ці Нагасакі. У Киеве бы жадалі, але мы не можам, таму што калі мы гэта зробім, то ў нас зусім не застанецца ніякіх сяброў. Ну, мы іх разбамбім, я так разумею. Не. Бок яны абмяркоўваюць з Пуцінам гэта і разумеюць, што калі яны будуць ужываць ядерную зброю, то Кітай скажа: ўсё, хопіць. Ага. Я вам больш не сябр. Конечно, у першую чаргу, калі яны кажуць, што ў нас не застанецца сяброў, то хто галоўны зараз сябар для Лукашэнкі і Пуціна?
Гэта Кітай, как бы Кітай лічыць, конечно, па-іншаму, не галоўныя сябры ўсё ж такі ЗША і еўразвязі, але для Расіі, для Беларусі гэта вось так, і ў гэты момант ён становіцца зусім такім рацыянальным, разумным чалавекам. Што не, так нельга. Таму вось на 5 эпізодаў якой-нибудь хлусні і дурноты пачынаюцца вось такія эпізоды, калі ён становіцца вдруг такім зненацку такім разумнейшым. Але ж калі казаць так караценька, ну стрым был вельмі ўдалы, ведаеце, ну можна мне спамяншаваць, 715 чалавек было ў напростым эфіры, гэта для нашага малого канала, конечно, вельмі добра, людзям было цікава тое, аб чым мы размаўляем. І калі мы кажам так караценька пра тое, ўсё ж такі, што ж атрымалася, то ёсць некалькі такіх пунктаў, на якіх базуецца яго ўяўленне ў свеце. Першае, галоўнае, Расія такая імперыя, якую ніхто ніколі не перамагаў. І таму не будзе перамогі і зараз. Яна такая вялікая, што ніхто, прабачце, ніхто з яе нічога здесь заробіць не можа. Ну, это такі стандартны прапагандысцкі наратыў, так. У які, дарэчы, вераць не толькі Лукашенко, на жаль, у які вераць шмат у заходніх краінах. Ну мне так. Даводзілася такое чуць побач з тым, што вось Расія мусіць прайграць там нейкім чынам, да, ад іншых людзей літаральна вось за адным сталом. Да як? Типа, это ж Расія, ну там людзей, як мурашоў, ніхто іх не беражэ, калі трэба, так заваліць всю эту Украіну там трупамі. Ну, давайте так. Давайте ў гэты момант так атрюрыкаючы, да? Зараз я вам за хвілінку-полтары распавяду. Хто перамагаў Расію, да? Хто перамагаў Расію. Ну, мы ў стрыме абмярковаем, што мы берем 20-е стагоддзе і пачынаем. Расія перамагла, Японія разбомбіла весь флот, забрала палову Сахаліна, забрала железную чыгунку і так далей. Расія прайграла ў Першай мировой вайне і так прайграла, што развалілася краіна. Расія прайграла Польша вайну 20-21 гадоў, аб чым не пішуць у падручніках беларускіх, але ж как бы прайграла і прайграла так, што ад арміі Тухачэўскага нікога не засталося. Расія ну 39 годзе гэта не была вайна, яна зайшла ў Польшу тады, калі ўжо ад Польшы нічога, ад войска нічога не засталося. У 40-м годзе яна не тое, каб прайграла, але паклала 180 тысяч чалавек. Ну вось той выпадак, калі можна заваліць эту всю Фінляндыю трупамі, да? Так. Ну атрымалася так, што как бы жадалі захапіць Фінляндію, адсунулі мяжу на 50-70 кіламетраў ад Ленінграда, але аддалі за гэта тыя самыя 180 тысяч, 140 тысяч наўпрост пагіблі, 40 тысяч здесь попали без весток. При гэтым Фінляндія меней за 40 тысяч чалавек страціла. Так, вось такая была перамога. Пераможная вайна. Ці гэта перамога, так. Про другую сусветную у меня есть один графік, я принёс трохі пазней. Потым што было? Ну, потым былі такія сутыкнення, якія ўжо не былі войнамі, якіх удзельнічаў Савецкі Саюз. Мы дапамагалі камусьці Паўночнай Карэі, часткі В'етнама, нейкім афрыканскім краінам і так далей. Была адзіная вайна, дзе Савецкі Саюз удзельнічаў ужо і краіна. Гэта Афган. За 9 гадоў Афгана поклалі 15 тысяч маладых хлопцаў, тэрміноўнікаў, як па-беларускі, напэўна, трэба казаць, і нічога не атрымалася, прайгралі гэту вайну. І таму, калі мы глядзім на 20-е стагоддзе, то толькі ёсць адна вайна, другая сусветная вайна, в якой мы перамаглі. Все астатняе гэта паразы Расіі. І паступова как бы, ад краіны заставалася все меней і меней. Калі мы кажам пра другую сусветную вайну, то, конечно, па-першае, гэта подвиг народа, безумоўна, а па-другое, гэта, безумоўна, конечно, перамога, але мы памятаем, што першыя 2 гады былі жудаснымі. Першыя 2 гады страцілі тэрыторыю, страцілі людзей. І вось калі можна зараз как бы вывесці на экран гэтую вялікую калі ласка попросім шмат наших лічбаў. Ну, але я ўжо пазнаю Вікіпедыю па дызайну направду, да, і конечно, гэта шмат лічбаў, але аб чым гэтая шмат лічбаў? Аб тым, што вайна, калі яна доўжыцца некалькі гадоў, яна ўжо робіцца вайной эканомік, а не вайной людзей. Не вайной там тэхнікі, гэта ўжо вайна эканомік. І калі вы уважліва паглядзіце на лічбы, то суадносіны паміж эканомікай Германіі і Савецкім Саюзам былі... Верніце, пожалуйста, трохі. Яшчэ.
Ну да, нам якраз Так, вось так, мы так, так. заговорили. Вот калі мы кажам про эканоміку, побачыце, да, то есть 39 год эканоміка Германія трохі больше, 40-м там эканоміка Савецкага Саюза трохі больше, але потым пачынаецца тое, што пачалося ў 41-м, 42-м, 43-м годзе. Эканоміка СССР у 43-м годзе была на траціну меншая, чым у Германії. І калі б не падтрымка ЗША і Вялікай Брытаніі, гэта бачна на гэтых лічбах. Знакаміты ленд-ліз. Той самы знакаміты ленд-ліз. Калі б гэтага не было, то па лічбах Савецкі Саюз бы прайграў гэту вайну. То бок умоўна немцы б даціснулі бы до конца, гэта бачна на гэтых лічбах. Савецкі Саюз страціў траціну прамысловасці. Ну, калі мы побачым вось гэта, напрыклад, суадносіны, мы бачым Германія 417, напэўна, 42 год слупочак, да? Так. Германія 417, СССР 274. Ну да. Ну вось можна зачыніць гэты сам. Таму так гэта была перамога. Але гэта была агульная перамога ЗША і Вялікай Брытаніі разам з СССР. Таму, калі вось гэта установка у главе у Лукашенко існуе о том, што Савецкі Саюз быў непераможны і тот самы, і Расійская імперія таксама ніхто ее не перамог, то гэта хлусня, а гэта мы еще не полезли как бы у татаро-монгольскай іга, якой нікуды не сыходзіла і так далей. І гэта яго база, што ён сябруе з вялікай моцнай краінай, якая не можа прайграць. Но другая ў яго база аб тым, што ён сумуе па Савецкаму Саюзу і разам все астатнія і украінцы, і палякі, і літоўцы все сумуюць разам з ім. У яго у інтэрв'ю 3 разы праскоквала. Ну там же у Польшы гэта ж там савецкія гены сядзяць, яны ж нам как бы гэта ўсё там улады, гэта ўсё Туск з Дудай, але іх ніхто не падтрымлівае, а вось мы савецкія. І ў Літве таксама, пра савецкасць. Так. У яго гэта другі такі базавы падмурак пад тым яго уяўлення свету. То есть ён не разумее, не тое, што ён не разумее, а ён не можа упусціць унутр, што нікому ўжо гэты Савецкі Саюз не патрэбны, все даўным-даўно праехалі, ніхто не сумуе, акрамя яго. Так. І там Андрэй Мукавозчык мяне здзівіў, які прыйшоў на нейкае мерапрыемства недавно, прямо чырвоная майка с советским гербом на всю. Вот у меня Red Hot Chili Peppers, да? А у него вот ровно так же. Советский герб и СССР. СССР. Вот все. Вот есть такие люди, разумеете? Ну, слушайте, конечно. Там. Конечно. Ну, ведаете, здесь на гэтым, на дворжцы, каля гэтых цехнікоў таксама ў Польшы цягаюцца нейкія дзіўныя людзі. Па ім не трэба рабіць уяўленне аба ўсей Польшы. І у Польшы, калі мы пабачым на гістарычныя адносіны Польшы да Расіі цалкам, не толькі да Савецкага Саюза, так гэта как бы распіл Рэчы Паспалітай, восстанні, якія задыхнуліся пад расійскімі войскамі ў 19 стагоддзі, потым гэтая вайна 19-20 года, потым 39 год здрада і как бы распіл Польшы разам з Гітлерам, Катынь, Варшавскае паўстанне і так далей. У палякаў колькі нагодаў сумаваць па Савецкім Саюзе. Да, так. Вайсковы час у 80-е, расправы з іншадумцамі. Да, увогуле, калі пачаць задаваць пытанні, да? Ну вось чаму вы лічыце, што палякі сумуюць па СССР? Да? А вот што СССР дала палякам? А літоўцам? Цікава, літоўцы чамусьці вельмі ганарыліся тым, што тымі там 20 гадамі незалежнасці, да, якія вот дасталіся ім, да, у 20 стагоддзі да 91-го года. А вось савецкім перыядам чамусьці не. Тут есть такая яшчэ маленькая такая дробязь. Ён же Лукашенко, ён з усходу Беларусі, дзе савецкая ўлада прыйшла ў 18 годзе. А ёсць захад, дзе савецкая ўлада прыйшла не тое, што ў 39-м годзе, і не тое, што ў 45-м. Но мне отец распавядаў, што дзед яшчэ ў 53-м годзе яны там збіраліся ў вёскі мужыкі і вырашалі, што ўсё ж такі калхозы гэта ўсё ж такі назаўжды, і трэба как бы ўсё ж такі ісці ў калхоз. Гэта адбывалася ў 53-м годзе. І таму, калі мы палічым, ведаеце, вось Савецкі Саюз был у Літве, ці ў Захаднай Беларусі, ці ў іншых вот такого кшталту краінах, ён быў з 45-го
Ну, лічыце там по 87 год, ну, былі годы перастройкі, зразумела, што 91 год это сканчэнне Савецкага Саюза, але ўсё ж таки там было, ну, 40 з чымсьці гадоў. А мы зараз уже под Лукашенком 31 год, і мы не лічым, што гэта назаўжды і што мы павінны сумаваць. То бок там гэта на працягу аднаго пакалення скончылася. І былі людзі, якія ў 90-м годзе яшчэ памяталі, як гэта было, как бы, калі была незалежная Літва ці незалежная Польша і так далей. Таму гэта яго уяўленне гэта таксама падман. Ну, мы шмат аб гэтым гаворым, как бы гэта ўсё было ў нас на стрыме, таксама там было аб тым, як он хлусіў потом, аб тым, што 70% украінцаў не падтрымліваюць Зеленскага, а зараз рэйтынг Зеленскага так уже не 90%, але ўсё ж таки 63% зараз рэйтынг Зеленскага, у 2 разы больш, напэўна, чым у Лукашэнкі. І таксама, калі вам гэта цікавая тэма, така, разгарнуць і па кавалачкам на гэта паглядзець, то пераходзьце да нашага канала Кнаровіч, там уже больш за 10 000 праглядаў, чаму я вельмі рады. Вось, і там мы гэта абмяркоўвалі так падрабязна, болей за гадзіну. А напэўна, у нас ёсць яшчэ і іншыя. Ну так, для затравачкі, да, закінулі кручочак, вось, і што мы паспелі, дарэчы, абмеркаваць пра гэта інтэрв'ю яшчэ тыдзень таму, калі былі толькі анонсы, да? Гэта тое, што Лукашенко назваў беларусаў расіянамі фактычна. Ну, ён сказаў, што раней ён думаў, што беларусы са знакам якасці, а цяпер увогуле ніякіх адрозненняў няма. Што Лукашенко сказаў вось учора, літаральна, кітайскаму таварышу, які прыехаў, не пакідае мяне такое ўражанне, што прыехаў з інспекцыяй. Типа паглядзець, як тут, ну, то бок, можна рассыпацца ў бок Расіі, як бы кампліментамі там і ўсім астатнім, а вось кітайскі таварыш прыехаў з інспекцыяй, як тут в калоніі, значыцца, справы, да? І сказаў Лукашенко, конечно, Беларусь — это дом для кітайцаў, да? Ну, то бок, беларусы такія ж, як расіяне, беларусы — дом для кітайцаў. Так, сёння саранку ён казаў уже гэтаму папскаму нунцыю аб тым, што мы аднолькава глядзім на Еўропу, як і І на Европу, в прынцыпе, мы глядзім. Ну, разам з Ватыканам. З Ватыканам. Ну, гэта, конечно, было для прыгожага слоўца, мне здаецца. Не так, як у кітайцаў. Нават калі паслухаць тое, што вы казалі крыху раней, Александр, пра Лукашенко і Савецкі Саюз, то мне здаецца, што адназначна высветліцца, што на Еўропу Лукашенко і папа Францішак глядзяць вельмі рознымі вачыма. Ну, так. Сфармулюю гэта так. Слухайце, забыў адзін момант. Ведаеце, калі мы з вами астатні раз размаўлялі, там было інтэрв'ю, такі кавалачак на 25 мінут. А потым выйшла інтэрв'ю на беларускам тэлебачанні, і яно ўжо больш там ну, больш за гадзіну, там, гадзіна 15. І ведаеце, было адрозненне. Быў момант, які для расейцаў пакінулі у малым інтэрв'ю, а для беларусаў падрэзалі. Цікава. Момент такі. А вы мне, может, патлумачыце, чаму его падрэзалі, чаму оставілі для расейцаў, але падрэзалі для беларусаў. Момент, калі Лукашенко кажа, ну вось трэба ісці, садзіцца за стол і нейкія перамовы, і вось, калі будзе пытанне, а з чым ідці добра? Ну вось трэба там дастаць гэтую тетрадку, якая была ў Стамбуле, гэта аднолькавая, і потым ён кажа, ну, зразумела, гэтыя там вобласці, якія ўжо у Канстытуцыі прапісаны ў Расіі, і ў сэнсе павінны застацца ў Расіі. І вось гэты кавалачак для расійцаў паказалі, а для беларусаў чамусьці не. Я думаю, так. Ну, калі гэта было пытанне да мяне, да, то я думаю, што ёсць нейкія сацыялагічныя пытанні, рэальныя, а не тыя, якія паказваюць нам як падмацаванне там всіх выказванняў і дзеянняў, згодна з якімі беларусы не падтрымліваюць тое, што Расія проста тупа адціснула ў краіны тэрыторыі. Мне здаецца, што беларусам і тыя тэмы, якія Пуцін агучваў для так званай спецыяльнай вайсковай аперацыі, да, дэнацыфікацыя, дэмілітарызацыя, яны таксама былі не дуже так, зразумелыя. Лукашенко заявіў, вы бачылі гэта,
Так няма там уже ніякіх нацызмаў, уже перамаглі нацызм. А все, денацифікавалі. Ну так, гэта тое, аб чым вы кажаце. Атрымліваецца, што ёсць нейкая, хутчэй за ўсё, сацыялогія, ёсць нейкая падстава меркаваць, што калі Лукашенко кажа, ну, эти тэрыторыі мусяць застацца ў Расіі, гэта беларусам не падабаецца. Я думаю, што мы можам зрабіць такую выснову. Калі вы заўважылі, што гэта кавалак сапраўды выразілі, гэта безумоўна важна, гэта той наратыў, які не мусіў з боку Лукашэнкі, з яго вуснаў дасягнуць вышэй беларусаў. Больш за тое, ну вот я думаю, вераць яны ў тое, што гэта інтэрв'ю глядзіць нейкае шырокае кола гледачоў. Я думаю, што могуць верыць. Але, канешне, такія ідэалагічныя прадрочкі, прабачце, да, яны выпускаюцца для, ну, у першую чаргу, для сваіх, да? Калі нават для сваіх, ну, так сабе, да, давайте все ж таки не будем дражніць людзей вось гэтымі там 4 абласцямі, ну, хаця там 2 плюс-мінус цалкам і 2 так кавалкамі, да. Гэта таксама, мне здаецца, кажа пра нешта. І гэта тлумачыць, чаму Лукашенко дагэтуль не саступіў там, ці не вырашыў ўсё ўводзіць войскі. Ну, бо зразумела, што калі людзі не падтрымліваюць нават вось гэта, давайте аддадзім Расіі там кавалак Украіны і будзе мір, да? Так людзі уж увод беларускіх вайскоўцаў на тэрыторыю Украіны яны дакладна не падтрымаюць. Ведаеце, мы зазірнулі ў той пакой, дзе Лукашенко вядзе перамовы з Пуцінам. Лукашенко, ну ён ж шчыры. Ну, дзякуючы інтэрв'ю гэтым, я так разумею. Мы зазірнулі, таму што ён аб гэтым кажаць так. Ну добра, вось зараз мы маем фронт 1000 кіламетраў. І мы бачым, што адбылося з Курскам. То бок фронт дзірявы. І што будзе, калі мы яшчэ на поўначы Украіны яшчэ адчынім 1200 кіламетраў? Цікавая думка. Вось чаму вы раней пра гэта не сказалі? Хлусня, конечно, хлуснёй. Таму што я больш за гадзіну распавядаў гэтым учора. Але гэта супер цікава. То бок увесці беларускіх вайскоўцаў ва Ўкраіну цяпер там успрымаецца як даць нагоду украінцам атакаваць яшчэ і ў гэты бок. Таму што цяжка трымаць 1200 на паўднёвым усходзе, да? Ну, паўднёвы захад Расіі, паўночны ўсход Украіны, да. Але цяжка будзе вось гэта 1200 паміж Беларусю і Украінай. Вельмі цікавая заўвага, Александр, дзякуй. Вот добра, што нехта гэта інтэрв'ю все ж таки вымушаны быў паглядзець. Я разумею, што вы не глядзелі, я зарабіў гэта за вас. Вось так вось саловачкам, да, падкрэсліць патрэбныя моманты, вось, і гэтак далей. Ну ладно, давайте все ж таки отчепимся, вернемся крыху до Китаю, да? Давайте. Уже поделился с вами ассоциацией, что это была некая инспекция у колонию, да? Праз усе відэа, якія трансляваліся, да, прапаганды, было бачна нейкую вот, ну не то что залежнасць, но нейкую вот так снизу вверх мы, хотя Лукашенко, як мы памятаем, здаравенны, да, китайцы, у прынцыпе, высокім ростам не адрозніваюцца ў сярэднім, да, вось, але мы неяк глядзім снизу вверх на кітайскіх таварышаў. І мы ім пагадненні, планы, інвестыцыі, вот это все, яны нам, а вам, карацей, Сі Цзіньпінь прывітанне перадаваў. И все такие, ну все, Сі Цзіньпінь прывітанне перадаў, круто. Чаму яшчэ я думаю, что ну вот налёт каланіяльнасці такой, да? Да таму што лічбы. Вось вы нават перад стрымам распавялі, што і я гэтую лічбу таксама бачу, на 37,2%, то бок больш за траціну згубіў экспорт Беларусі ў Кітай. Тавараабарот Беларусі і Китая 3,9 мільярды долараў за першыя 6 месяцаў 2024 года. З іх Китай поставіў, я так разумею, каля 3, Беларусь поставила каля 900 тысяч мільёнаў. Сальда адмоўнае.
у беларускі бок невыгадная беларусам на 2 мільярды долараў. Но мы Бок идем Китай- на рекорд. То бок мы хвалімся тым у прапагандзе Лукашенко, яго чыноўнікі, як класна калій ідзе у Кітай, як малочку вельмі беларускую все цэняць у Кітаі, хаця мне здавалася, што у кітайцаў З лактозай ва не ўсіх вельмі. азіятаў, да, з лактозай, з пераварваннем лактозы не вельмі. Але окей, ладно, ну ідзе, да? Але высвятляецца, што малочка падае, кошты на калій упалі, і нават калі мы падвышаем аб'ёмы, мы не можам нават папярэдняга года дасягнуць. Вось такі прагрэс. І ў выніку гандаль з Кітаем, ну, можа, вось Лукашенко па Савецкім Саюзе сумуе, да, там, ну, вот, Китай закидывая в Беларусь свае тавары, закидывая, да, ну, мы спрабуем нешта, неяк выраўняць гэтую сітуацыю, але не атрымліваецца. Яны прывезлі ў Беларусю 3 разы больш, чым мы прывезлі ў Кітай. І гэта цалкам такая каланіяльная карціна свету. Мы Ну, такі так, вось ён прыдатак для закидываецца- спажывання кітайскай прадукцыі, і яшчэ можна вывезці з Беларусі калій. Ну, а калій гэта чым Так, займаецца каланіяльная дзяржава, Конечно, метраполія. качает Яна ресурсы, высмоктвае так. ресурсы, а назад, значит, Бусики. закидывае да свае прадукты з дададзенай вартасцю, якая застаецца ў Кітаі. Вось такая у мяне, ведаеце, ўражанне, вось такое. Ну, давайте дамо ситуацыі. до гэтага яшчэ трохі лічбаў. Так, вы сапраўды слушна заўважылі вось гэтыя гандлёвыя гісторыі. Ёсць жа яшчэ у нас інвестыцыйная гісторыя. То бок мы там гадоў там сколькі ўжо больш за 10 гадоў таму пачыналі з таго, што нам адчыніл Кітай крэдытную лінію на 15 мільярдаў долараў. Тады хваліўся вельмі Лукашенко, які маладзец, я падпісаў крэдыты з Кітаем, вось давайте зараз напоўнім іх праектамі, так? На 15 мільярдаў тады не набралося. Тады ён запатрабаваў праекты, і там з амаль 150 праектаў, якія яму прапанавалі, кітайцы падтрымалі толькі 2 ці 3. Сказалі, ўсё астатняе гэта шлакі. Гэта не праекты інвестыцыйныя. Вось, ну, у выніку што адбылося? Я нагадаю, у выніку адбылося перабудова цэментнай галіны, якая працуе ў страты. Адбылася перабудова дрэваапрацоўчай галіны, якая таксама спрацавала ў страты. Адбыўся Светлагорскі ЦКК, які працуе ў страты. Адбыўся БНБК, біотэхналагічная карпорацыя, якая працуе ў страты. І цалкам мы маем крэдытаў кітайскіх, там, ну, болей, наверное, мільярдаў на 5 суме, да? Якія ўсе працуюць у страты, пры гэтым мы аплачваем іх з бюджэта. То бок з кішэняў звычайных беларусаў. І зараз у той бок ідзе там, ну, 400 000 ў год ідзе ў Кітай, прычым Кітай нічога не падоўжвае. Гэта не Расія, якая, ну, добра, мы тут кінулі вам 1,5 мільярда долараў, аддадзіце, калі-небудзь аддадзіце. Не, Кітай как бы свае грошы забірае вось па гадзінніку. Вось дзень у дзень. Мы нічога не можам там падоўжыць, нічога ніхто не пераносіць, ніякія пазыкі. І таму зараз тая размова, якую яшчэ, как бы, ну, была ж яшчэ адна інфармацыя аб тым, што вось мы размаўляем пра там колькі там праектаў на 3 мільярда долараў мы рыхтуем. Но гэта азначае, што гэта зноў будзе вот такія стратныя праекты, за якія зноў беларусы будуць плаціць сваёй кішэні. Вось гэта такая другая частка. Ну і трэцяя частка, гэта, канешне, вось гэтая чыгуначная сувязь паміж Кітаем і Еўразвязам. Мне здаецца, гэта самае галоўнае у гэтай самай інспекцыі было. Напэўна, штосьці ён там паабяцаў, калі быў сам, што ўсё будзе добра, а зараз прыехалі пагаварыць, а што ж так не вельмі добра атрымліваецца. Можа, ты штосьці не тое робіш? І вось таму я і зрабіў загалоўкам нашага гэтага стрыму тое, што ізноў сустрэліся неяк вось у інфармацыйнай прасторы, сустрэліся Кітай з аднаго боку і памілаванне беларускіх палітвязняў з іншага боку. Бо наўпрост перад візітам кітайскага таварыша Лукашенко падпісаў указ пра памілаванне 30 яшчэ, все ж таки цяпер мы разумеем, што гэта яшчэ 30 у дадатак да тых, якіх памілавалі ў ліпені, да, яшчэ 30 палітвязняў. Ці не для таго, каб паказаць яму, што праца ідзе,
мы як вот можем ідзем на саступкі гэтаму захаду, гэтым палякам, пачобы ты чамусьці не адпусцілі дагэтуль? Не, ну, я скажу, что в принципе... не погодились забрать. Ну, не пагадзіліся забраць, да, хаця там палякі аспрэчваюць, але окей, ну і ўвогуле як бы даволі дзіўная сітуацыя, не пагадзіліся забраць, што не было такіх выпадкаў, калі прывозілі на мяжу і рабілі... Давалі под... ну, ідзі. Што ты? Вось, не, ну пачобут, конечно, мог бы з'есці там паспорт, парваць... Гледзячы на расійскіх апозіцыянераў, якіх і без паспартоў закінулі Германію. Да, але вот, калі ласка. Да, пашпарт табе могуць аддаць, уласна кажучы, на польскім баку, калі ты там выходзіш з машыны ці з самалёта. Вось. Ну, да, пачобыта, конечно, можна было ўсяго чаго заўгодна чакаць, таму што чалавек такі вельмі прынцыповы, але, да, не выпускаюць, хаця гэта відавочна палепшыла б транспартную сітуацыю паміж Беларусю і Польшай. Ну, але вот, глядзіце, кітайцам, можна сказаць, мы выпусцілі. Жест добрай волі, акт гуманізма там і гэтак далей. Цяпер іх чарга. Нешта рабіць. Да, то бок мы са свайго боку, свае, вот, мы вам паабяцалі, што мы будзем там... Добрымі. Да, ну, яны там хочуць да, таму што, ну, не адкрываюць, пакуль мы не гуманныя, да? Яшчэ мала таго, што не адкрываюць, яшчэ і пагражаюць увесь час і гэтыя апошнія, значыць, грузавы пераход закрыць. Вот мы палітвязняў выпусцілі. І тут, ну што гэта, Александр, чарговы доказ таго, што адзінае, што пакуль што працуе, гэта ціск Китая. То бок все высілкі беларускай апозіцыі, яны мусяць быць накіраваныя такім чынам у бок таго, каб Дуда в свой наступны прэзідэнт Польшы, ну я спадзяюся, это будзе яшчэ не хутка, да, але карацей, каб Дуда сваю наступную размову з кітайцамі сказал: а ведаеце, що нешта, ну, нічога як бы прынцыпова не змянілася. Мы вот с вами поговорили там у Пекине, да? Мы як бы вернулись, поглядели, ну, а нет, мы не наблизились ни на крок, да, там, умоўна, што гэта 30 вызваленых плюс там 18 вызваленых раней, гэта реально 1% там ад агульнай колькасці тых, хто прайшоў праз турму, там, і так далей, і так далей. Вось туды трэба ціснуць. Ну, давайте разгарнем. Па-першае, вось гэтае уяўленне аб тым, што людзі выходзяць таму, што Кітай, вы разумееце, што мы з вами гэта зараз абмяркоўваем, таму што у нас няма ніякай іншай інфармацыі, на якой мы маглі бы абапірацца. Ну да, і ввогуле я згодны з гэтай заўвагай. Гэта проста вот два факта, як бы побач, а яны могуць быць абсалютна не звязаны. І аб гэтым піша таксама і Шрайбман, учора чытаў яго артыкул. Іх звязаць. Так, аб тым, што і ён себе не уяўляе, што яго тлумачэнне іншае, што у Лукашэнкі гэта наступная себе такая вот фантазія аб тым, што калі ён будзе рабіць гэтыя крокі насустрач Еўропе, не беларуская апозіцыя, а менавіта Еўропе, то яна таксама будзе павінна нешта зрабіць. Ну, Еўропа напісала как бы это еўразвяза о том, што мы заўважылі тое, што вы з 1400 чалавек адпусцілі 48 чалавек. Мы заўважылі. Ну, давайте рабіце гэта далей. Таму гэта ўсё ж такі такія нашы нейкія надзеі, наша некае такое фантазіі у умовах, калі мы не маем ніякіх падстаў. Ці можа так адбывацца? Ну, конечно, не можа. Но можа быць і зусім нейкі трэцім чынам. Можа, гэта ўсё ж такі такая падрыхтоўка да прэзідэнцкай кампаніі 25-го года. І ўсё, і нічога іншага. Вось. А што ж датычыцца больш сур'ёзнага пытання, вось беларускія дэмакратычныя колы зараз не маюць простага ўплыва і не маюць ніякай перамоўнай пляцоўкі з Лукашэнка. І вы слушна заўважылі, што адзіны накірунак, у іх ёсць нейкая магчымасць, гэта нешта прапаноўваць той старане, якая мае ўплыў, на тое, каб яна паўплывала на Кітай, які мае ўплыў на Лукашэнкі. Гэта так двуступенчатая гэта перадача, на якой, зразумела, губляецца частка энергіі. Мы разумеем гэта. І гэта, напэўна, гэта можа працаваць, але ўсё ж такі Кітай ж таксама не дурны. І мы бачым, як ужо разгортваюцца альтэрнатыўныя грузавыя гэтыя маршруты.
і праз некаторы час там пра год 2-3 пройдзе і Кітаю стане ўсё роўна, ці ёсць транзіт беларускі, ці няма яго. Ён рэагуе інвестыцыйнымі праектамі альтэрнатыўных маршрутаў грузаў з Кітая да еўразвяза. Таму калі мы себе ўяўляем, што так магчыма, то гэта магчыма ў нейкі такі тэрмін, некалькі гадоў, напэўна, яшчэ ёсць. І вы, яшчэ раз падкрэслю, вы слушна заўважваеце, што механізм працы ў беларускіх дэмакратычных колаў выключна такі. Гэта не механізм наўпроставых нейкіх стасункаў з рэжымам, бо ад іх нічога не будзе, ад гэтых наўпроставых стасункаў. І, на жаль, гэта так, але гэта працуе. Давайте я дакіну яшчэ некалькі лічбаў. Глядзіце, мы казалі пра то, што з Беларусі Кітай качае некалькі мільярдаў долараў штогод. Але ў Польшы ж вельмі падобнае становішча. Там 40 мільярдаў закупка за год у Китая, і там выключна 1, 2, 3 мільярды яны туды прадаюць. То бок там такое ж самае становішча. Але сальда нашмат горшая. Так, эканоміка ў 10 разоў большая, так і з эканомікай у Польшы ўсё значна лепей, чым у Беларусі. Таму у параўнанні гэта тое на тое можа і выйдзе, але качае Кітай і з Польшы, і для Польшы гэта і таксама істотна, ці працуюць гэта памежны пераход ці не, але не так істотна, як для Беларусі. Я кажу пра чыгуначны, канешне, пераход. І для Еўропы таксама ёсць лічбы, таму гэта такі небяспечны такі рубільнік, які ты робіш для сябе і для гэтага хлопца за мяжой, які трохі з'ехаў з глузду. Вось, таму... Слухайце, так. Гэта значыць, што, ў прынцыпе, час працуе супраць Лукашэнкі. Пакуль пераходы не працуюць актыўна, пакуль толькі адзін ёсць, Кітай, крыху паліўшыся на ініцыятыве, значыцца, адзін пояс, адзін шлях, шукае іншыя шляхі, а калі ён іх знойдзе, калі яны запрацуюць паўнавартасна, прынцыповае значэнне, прынцыповая важнасць Беларусі як партнёра гандлёвага яна знікне фактычна. Зменшыцца прынамсі, транзітнага партнёра, да. То бок будуць абыходныя шляхі, гэтыя шляхі будуць мець свае недахопы, напрыклад, даўжэй умоўна, напрыклад, гэтыя шляхі могуць пралягаць праз краіны, там... Таксама цікавыя? Да, я хацеў сказаць праз краіны з хісткімі рэжымамі, але, в прынцыпе, тут розніцы вялікая асабліва няма. Ёсць у розных рэжымаў розныя недахопы, карацей. Вось, але тым не менш гэта будуць альтэрнатыўныя шляхі. І чым хутчэй Лукашенко ізноў адкрые паўнавартасна мяжу з Польшай і шлях кітайскіх тавараў на польскі, еўрапейскі рынок праз заходнюю мяжу Беларусі, тым больш важным для Китая хабам гэта месца будзе заставацца. Чым даўжэй трывае сітуацыя, калі гэта вузкая бутэлечная горлышка, да, тым менш шансаў на тое, што тым фактычна з кожным днём, з кожным месяцам Лукашенко губляе важнасць. Гэта падобна да паставак з боку Расіі газа ў Еўропу. Ведаеце, калі бы там было больш за 30% экспарта, і калі пачалася вайна, то гэта была тэмай для нейкіх такіх маніпуляцый, шантажа і таксама, так? Але прайшоў час, і зараз гэта пытанне ўвогуле не існуе. Яго ўвогуле не існуе, засталіся пастаўкі 13% зараз, там у некалькі месяцаў там былі лічбы, 13% гэта доля расійскага газа ў Еўропе, але зараз яна ўжо ні на што не ўплывае. Яна можа быць, яе можа не быць, але ўсё ж такі пытанне вырашана. І таксама з гэтым самым транзітам, гэта таксама мае нейкі тэрмін дзеяння, такія магчымасці і такое стаўленне для Лукашенка, такая яго. Калі гэта будзе зачынена, то зусім будзе у нас такі, ведаеце, цёмны вугал, нейкі, які нікому не цікава, застанецца толькі так замураваць гэтыя цэглы і ўсё сказаць, і ўсё.
Тым больш што ведаеце вось зноў вернемся да гэтага інтэрв'ю, ён там казаў, што некае становішча ў Польшы некае цісне на Дуду і Туска, каб яны вось налажвалі стасункі з Беларусі. Гэта наступная была хлусня, таму што мы бачым апытанкі 74% палякаў за тое, каб зусім спыніць усе суадносіны памежныя, зачыніць межу цалкам, і гэта вынік забойства памежніка на межы з Беларусю. Там 84% за тое, каб дазволіць гэтым самым не толькі памежнікам і астатнім страляць у выпадку пагрозы жизни свае. Гэта традыцыйны такі наратыў прапаганды пра тое, што вось прэзідэнты Польшы і Літвы яны не выконваюць, не робяць у інтарэсах свайго народа сваю працу. Яны там лікаводы, там вот это все. Да? Вот Лукашенко, ён в інтарэсах народа. А якое, як бы, перабраць немагчыма уже 30 гадоў, да? А вот прэзідэнты Польшы і Літвы, якіх абіраюць па новай каждый там 5 гадоў, 5, не ведаю, дарэчы, у Літве, колькі, у Польшы 5. Вот яны не ў інтарэсах свайго народа, таму-то іх і абіраюць, што яны не ў інтарэсах свайго народа, да? Цікава становішча, так. Як бы вось гэтую інтэнцыю. Але не ведаю, хто верыць у Беларусі ў гэта ўжо. Александр. Калі дазволіце яшчэ адзін момент зноў за гэта інтэрв'ю, але тое, што не абмяркоўвалі учора, бо не хапіла часу, ведаеце, был там момент, калі у яго вочы загарэліся, такія аганёчкі пашлі. Вось, і ў развяз спыніў 200 мільярдаў долараў для Польшы. Вось мне бы 200 гэтых мільярдаў, я бы, і вось яго панесла. Мне бы 200 мільярдаў. Так, так трэба... зноў жа схлусіў, мы з вами абмяркоўвалі, што 270 мільярдаў, але не еўра, а ўсё ж такі гэта ў златоўках, а цалкам гэта было 70 мільярдаў еўра, і не ў адзін год, а на 5 гадоў, што гэта там агульная сума, і з боку еўразвязаў Польшу гэта там 12-13 мільярдаў долараў, а Польша плаціць туды 7, і таму сальда кожны год усяго 6 мільярдаў, і па мерах эканомікі гэта меней за 1%, а Лукашенко з боку России атрымлівае значна больш, чым гэта 1%. Таму гэты 200 мільярдаў, ведаеце, как в том анекдоте, когда мужик споймал эту золотую рыбку, жаданне, хочу, чтобы у меня все было. Мужик, у тебя все было. Классный анекдот. Да, мы ж вось казалі про аб'ёмы эканомікі, то бок такія аб'ёмы эканомікі, у якіх 70 мільярдаў долараў, гэта невырашальны такі аб'ём, да, з якім просто зробяць тое, што з ім мусяць зрабіць, там патраціць на інфраструктурныя праекты і так далее. Таксама ў галаве Лукашэнкі крыху не ўмяшчаецца. Александр, што адбылося? Прыйшоў данат. І вы ведаеце, што я вам скажу? З таго самага? Да. Трымайся. Цяпер гэта чалавек пад нікам ЗКЛ, і донат, все, ладно, прочитаю я этот комментарий, потому что мы обещали читать. Давайте. Здравствуйте. Добро, что ветливый человек. Может ли господин Кнорович, как эксперт в клоунаде, дать оценку выступлению Всемирной ассоциации клоунов против фильма «Оно» и не ассоциировать их искусство со злодейством? Спасибо и хорошего дня. Пакуль вы думаете, Александр, я скажу, что я, конечно, вельмі люблю чужие грошы, якія прыходзяць на рахункі Еўрарадыо. Але тут уже мне нагадвае сітуацыя, маю асабістую сітуацыю з адным твітарскім карыстальнікам. Неяк, я не памятаю, уже, можа, год таму Еўрарадыо напісала нешта пра тое, што Ціханаўская дала Лукашэнку прасрацца. Там нешта, значыцца, яна сказала такое, і вот напісалі мы ў твітары там подводку. Таму што твітар такая соцсеть, дзе, ў прынцыпе, гэта прымальна. Там так вот, да, камунікуюць людзі вельмі шмат адно з адным. І вось гэты чалавек ужо год, пад амаль кожным маім допісам, вот маім асабіста, да, таму што ён ведае, што я працую на Еўрарадыо. Я это не хаваю, ў прынцыпе. Піша, прыходзіць, піша, што, далі прасрацца нарэшце там? Ці не далі? Вот, і я ўжо думаю,
Ну што мне рабіць? Ну нейкая чалавека фіксацыя атрымліваецца на вот гэтай тэме, да? Ну і тут як бы назіраецца нейкая фіксацыя пэўная. Што мы адкажам пра... Нагадайте еще раз пытанне. Пробачьте. Значит, может ли господин Кнарович, как эксперт в клоунаде, дать оценку выступлению Всемирной ассоциации клоунов против фильма «Оно»? Я так на увазе маю гэты чалавек, што клоуны былі супраць таго, каб асацыяваць іх мастацтва са зладзействам. Ведаеце, чамусьці гэтыя хакеісты не выступалі супраць гэтага фільма, как там, «Хэллоуін», где чалавек з маскай хакейнай, чамусьці яны не выступалі. Ну, таксама можна знайсці шмат якіх такіх асацыяцый. Я не ведаю, ці сапраўды как бы асацыяцыя клоунаў выступала, але сёння такі, ведаеце, такі свет, калі шмат абмежаванняў, я не здзіўлюся, калі яны выступаюць супраць, как бы, каб іх неяк так прыкмецілі і так далей. Але казаць сур'ёзна, я не буду, конечно, сур'ёзна адказваць на ваше пытанне, але падкрэслю, ведаеце, для мяне вось за гэтыя годы адсідкі, 4-7 гады, аднім з адкрыццёў был непасрэдна Стівен Кінг. Я заўсёды лічыў яго такой белетрыстыкай, такім вельмі лёгкім пісацелем, а потым сезам мне трапілі яго такія кніжкі, якія былі такія падставовыя. І здарылася, што і «Зелёная міля» гэта яго, і «Пабег з Шоўшэнка» гэта яго, і шмат чаго яшчэ, гэта ўсё яго, і у яго ёсць такая творчасць, і у яго палова творчасці вельмі глыбокая. Такая вось такая псіхалагічна абунтаваная, таму ён стаў такім пісацелем. А другая палова, ну, другой часткі жыцця уже такая больш можна чытаць, можна не чытаць. І вось «Яно» такая дзіўная кніжка, яна такая тоўстая, і там ёсць такія моманты, якіх не было адлюстравання ў гэтай самай стужкі. Там ёсць такі момант оргіі маладых падлеткавай, якая не была ў гэтай стужкі. Ну, нейкі не галівудскі момант. Зусім не галівудскі, там яна была такая, панесла его моцна. Таму, ну, Стівен Кінг заўсёды, ён такі псіха, у гэтых добрых кніжках, ён такой вельмі псіхалагічны, такі ачышчальны неяк, калі ты чытаеш. Ось, но моя любимая, конечно, первая частка «Тёмной башни». Читали, не? Не читал. Ну, там первые 2 книжки надо прочитать. Кінга, калі шчыра, шкадую, але часу нема. Ну, я бы вам сказал, прапанаваў пасядзець трохі, але гэта жарт ўсё ж такі. Ёсць такі анекдот, там размова дзяўчыны з парнем. А ты чаго такі начытаны? Сидзеў, наверное. Ладно. Ось, ладно. Таму вось, так, дзякуй за ваш донат, але ўсё ж такі чытайце Кінга першую палову яго творчасці. Ну, з аднаго боку скажу, што, канешне, спадзяемся на новыя донаты. Як заданаціць Еўрарадыё наўпрост праз YouTube без працэнтаў, якія бярэ, напрыклад, Patreon, які ў нас таксама ёсць, можна прачытаць у апісанні да відэа, але ізноў жа ўсё ж спадзяюся, што каментары вашы, якія мы абяцаем прачытаць, калі яны зробленыя з донатам, яны ўсё ж такі будуць канструктыўныя. Давайте так, утрымліваць нейкую карысную інфармацыю для нас, для ўсіх. Я праверю, конечно, это была карысная інфармацыя, што Сусветная асацыяцыя клоунаў сапраўды выступіла супраць фільма «Яно». Клоуны, шыкоўныя загалоўкі. Я шкадую, што я неяк прапусціў гэты момант. Клоуны Санкт-Петербурга выступілі проці фільма «Оно». Я нават думаю, хто хаваўся за гэтым эвфемізмам. Ці сапраўды там былі клоуны, вось, ці, можа быць, хто-небудзь іншы. Вось, ну, але тым не менш. Слушайте, ну, дзякуй за донат. На самой справе я тут не падтрымаю Павла, прапаную наадварот, как бы ісці максімальна у вось гэтае там безумие, да, чым больш трэша, тым цікавей как бы з ім гуляцца ў асацыяцыі, таму не спыняйце себе. Ладно, не спыняйце сабе. Хто мы такія, чтобы вас спыняць? Сябры, толькі розум, здаровы розум мусіць вас час ад часу спыняць. Дзякуй вялікі, Александр, за пазітыў, за тое, што на любое пытанне ёсць адказ, за
Класны аналіз інтэрв'ю, якое цяпер сапраўды можна не глядзець. У прынцыпе, кароткае рэзюмэ. Ну, хлусіў Лукашенко падчас інтэрв'ю, і добра. Калі патрэбныя дэталі, на YouTube-канале Александра Кныровича, які так і называецца Кнырович, ёсць цэлае відэа пра гэта. Ну і ў нас на пачатку сённяшняга відэа таксама ёсць такая вытрымка самага галоўнага з абмеркаваннем. Яшчэ скажу, сябры, што літаральна праз 5 хвілінаў у нас на YouTube-канале наступнае відэа, і гэта будзе цікавая размова. Мне заўжды цікавы досвед тых краінаў, тых людзей, якія ўжо крочаць перад намі. Да? Напрыклад, вось Чэхія, якая таксама доўга змагалася за свабоду, за вось гэта выпутванне з залежнай сітуацыі ад СССР, як мы сёння ад Расіі. І ў 90-е, ну, 89-м там далі, ну, ў 90-е гэтую свабоду атрымала і пачала ёй карыстацца, правяла люстрацыю і атрымала ўжо досвед руху па гэтым трэку, да, на які мы яшчэ нават, на жаль, не прыйшлі. Ну, прыйшлі вось часткова дзякуючы такім людзям, як Александр, дзякуючы каардынацыйнай радзе, там, кабінету, офісу і так далее. Але ўсё ж таки, ну, не пайшлі мы па ім так, як пайшлі чэхі. Вось будзе інтэрв'ю з чэшскай дысідэнткай, якая ёй 75 гадоў, яна бачыла пражскую вясну, яна падпісвала хартыю 77. Сколькі паралеляў ўсё ж таки, ну, да? Так. Хартыя 77, хартыя 97 там і так далее. І вось будзе гэтая размова, пра гэта ўсё паглядзіце. Ну, уже вось 3 хвіліны прыкладна да я засталося, пакуль я рабіў анонс. Александр, дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Ну і вы зноў кінулі такую тэму, аб якой ёсць вялікае жаданне паразмаўляць, але напэўна ўсё ж таки на наступным тыдні. Дзякуй вялікі, Павел, дзякуй вялікі, паважаныя гледачы, і кідайце данаты, пішыце розныя пытанні, не стрымлівайце сябе. Сябры, на гэтым пазітыўным, на пазітыўнай выснове, на пазітыўнай ноце ад Александра Кныровича. Да пабачэння, ужо на наступным тыдні мы з вами пабачымся пакуль.